Волонтерский фест в універсітэце імя Пушкіна праходзіць у 6-й раз. У 23 волонтерских атрадах каля 1000 студентаў. Кожны тыдзень яны дапамагаюць дзецям, сіротам, інвалідам і адзінокім пажылым людзям, рэалізуюць сацыяльныя праекты і праводзяць дабрачынныя акцыі, бясплатна працуюць перакладчыкамі на розных мерапрыемствах міжнароднага ўзроўню і таксама актыўна прапагандуюць здаровы лад жыцця. Наш университет является действительно основоположником волонтерского движения и в нашем городе, и в республике в целом. На каждом факультете созданы отряды, и они все имеют профессиональную направленность. То есть помимо того, что студенты оказывают помощь разным категориям населения, они еще формируют качество будущего профессионала. Фестиваль волонтеров – это хорошая возможность для волонтеров показать, что они сделали за этот год, чего они добились, что новое. У фестывалі ўзялі ўдзел і партнёры валанцёру, прадстаўнікі грамадскага аб'яднання дапамогі дзецям з асаблівасцямі развіцця і іх сем'ям, асаблівае дзяцінства і абласной арганізацыі беларускага таварыства Чырвонага крыжа. В нашем университете давно создана Академия добровольчества. И причем эта инициатива была с самих студентов, начиная с социально-педагогического факультета. Студенты работают над проблемой волонтерства в различных аспектах и пишут дипломные и магистерские работы. То есть тут сочетается и теоретическая, и практическая направленность. Волонцёрскі рух ужо стаў неад'емнай часткай жыцця універсітэта, і студэнты-валанцёры гэта актыўна даказваюць. Уладзіслаў Шарэйка, Александр Воронін, тэлерадыёкампанія «Брэст».